Вечер возера Арэхаўскае, ажыятаж для падыходу да вады апраўданы. Падзея не выпадковая, праз некалькі хвілін мясцовы вадаём папоўніцца карпам. Усе адпаведныя працэдуры праверкі дакументаў, узгаднення і час выпускаць рыбу. Увесь карп, а гэта тонна рыбы, прывезены з Лахаўскага рыбгасу. Зарыбленне праходзіць на членскія сродкі Беларускага таварыства паляўнічых і рыбаловаў. Вадаёмы абіраюцца не выпадкова, вывучаецца структура акваторыі, абіраецца від рыбы. Зарыбляюць вадаёмы часцей за ўсё восенню альбо вясной, калі тэмпература не апускаецца ніжэй 8 градусаў, тады рыба лепш акліматызуецца. У мінулым годзе вадаём выпусцілі каля 3000 тонн рыбы, карпа і шчупака. Таксама ў Маларыцкім раёне зарыбілі і возера Лукаўскае. Дарэчы, такая работа проводится во всем регионе. Зарыбление началось у нас с 2015 года. По Брестской области зарыблено 10 водоемов. Запущено 18 тонн рыбы. Либо, если пересчитать это на рыбопосадочный материал, 42 тысячи мы вживили поголовья в наши озера. Пользуясь случаем, хочу обратиться к любителям рыболовов и ко всем жителям населенного пункта Орехово. После того, как будет запущена сюда рыба, более рачительно относиться к ее сохранению. Таксама у гэты дзень зарыбілі яшчэ 2 вадаёмы ў Столенскім і Пінскім раёнах, а возера Арэхаўскае праз тыдзень населіць яшчэ Новасёлы. Сюды выпусцяць карася і белага амура. Евгения Мороз, Алексей Рыбкин, телерадиокомпания «Брест».